Маршруты даўніны з Владимиром Цвіркам. Слава нашему Христу. Вітаю, сябры, вас. Дарога нас чакае. І зноў нас чакае дарога, зноў нас чакаюць помнікі архітэктуры, незвычайныя, вельмі цікавыя, вельмі такія рэдкія, нават адзінкавыя. Таму пайшлі. Сёння мы накіруемся ў Брестскую вобласць, маршрут называецца Новая Мыш. Першы помнік Пачапава. Першая кропачка маршрута наша Пачапа. Вялікакняжацкая маёмасць Вялікага княства Літоўскага згадваецца ў пісьмовых сродках з 1427 года. У 1867 годзе пабудавана Свята-Пакроўская праваслаўная царква на месцы старажытнага драўлянага храма, вядома 70-х гадоў 18 стагоддзя. Падчас Другой сусветнай святыня спалена партызанамі. У 2008 годзе пачалося аднаўленне працы дзякуючы намаганням новага святара Георгія Сапуна, з якім я меў гонар быць знаёмы. Яго ўжо няма. Ён пахаваны побач з гэтым храмам. Вось чалавек, легенда, пра якога я не ведаю, трэба кнігі пісаць. Не ведаю, ганарыцца, што такі чалавек быў на нашай зямлі. 2 храмы аднавіў. Ну, конечно, он не адзін. Хадзіў, людзей, сродкі шукаў, майстроў, матэрыялы. Але ўсё гэта было прычына ўся ў адным чалавеку. Гэты чалавек, гэта Георгій Сапун. Вось. Ён аднавіў гэты храм у Пачапава, ну і потым далей я Вялікая Сваротва. Значит, таксама аднавіў храм. Вось. Крочым далей. Вялікая Сваротва. Перад намі унікальны і адзіны ў нашай краіне трохвугольны храм. Так. Храм мае не 4 вуглы, а 3 вуглы. Носіць ён назву Свята-Троіцкая царква, узведзена намаганнямі гаспадара мясцовай сядзібы Незабытоўскага. У 1823 годзе на месцы драўлянай, таксама трохвугольнай святыні, гэта была папярэдняя, таксама трохвугольная, якая была вядома з пачатку 18 стагоддзя, менавіта ў гэтым 1823 годзе пабудавана гэтая святыня. Ад сядзібы роду Незабытоўскі засталіся ў руінах некалькі гаспадарчых пабудоў. Ну і вядома ж, канешне, калі рэдкі храм, калі такая рэдкая святынька ў нас на зямлі, так, канешне, авіяна на легендамі. Ну, кажуць, гэта там нейкае масонства, так, нейкае там, менавіта гаспадар сядзібы, так, і таму ён пабудаваў трохвугольны храм. Там было 3 ўваходы, 3 алтары, ну і 3 сцяны, бачыце, так. Ну вось, можете сабе уявіць. І калі вы туды паедзеце, вы убачыце вачавітку, бачыце трохвугольны храм. Наступная кропачка гэта Моўчаць. У межах Вялікага княства Літоўскага вядома з пачатку 15 стагоддзя. Уласнасць шляхецкіх радоў халецкіх, тызенгаузаў і булгакаў. З сярэдзіны 15 стагоддзя існаваў троіцкі каталіцкі храм. Неаднаразова аднаўляўся. Касцёл у 1867 годзе знішчаны маскоўскімі ўладамі, а праз 2 гады на яго месцы пабудаваны ў псеўдарускім стылі Петрапаўльскі праваслаўны храм. Захаваліся будынкі пякарні, сінагогі і карчмы 19 стагоддзя. Таксама ізноў жа вёсачка, якая вартая для таго, каб па ёй прайсці, там плошча побач з храмам такая, ну, яна такая ўжо так, але такая она прасторная, так, куды выходзяць старажытныя пабудовы. Гэты храм прыгожы. Храм велічны, варты ўвагі, варты, каб шмат яго фатаграфаваць. Вось, і само паселішча таксама. Ну, вось. Далей рушым, гэта Лотвічы. Спачатку з 16 стагоддзя вядомая уласнасць радоў санапольскіх. Потым тут гаспадар род Радзівілаў у межах Вялікага княства Літоўскага. А некалі існуючай тут шляхецкай сядзібы, магчыма, Валовічаў. Ну, гэта так
меркаванне такое даследчыкаў, што гэта была сядзіба Валовічаў. Захавалася на старажытных могілках рудовая капліца пахавання. Узведзена она ў выглядзе піраміды у стылі гістарызму 1872 годзе. Побач з цаглянай капліцай у рынак невялічка драўляная капліца 19 стагоддзя. Ну, такая руіна, што далей нема ўжо казаць чаго. Вось яна ўжо яе знясуць, ну, можа, пабудуюць некую другую. Вось, а што датычыцца гэтай капліцы пахавальні, так, яна менавіта ў выглядзе піраміды. Яна такая вельмі стромкая, так, такая ўзнёслая, але ж у выглядзе піраміды. 4 стараны, 4 вуглы, вось такая, яна такая высокая. Ну, канешне, там крыжыка няма, падмурак там пашкоджаны, але адна з беларускіх пірамід. Таму лотвічы таксама павінны паклікаць і вандроўніка і паглядзець на гэтую святыньку. Палонка. Вось таксама паселішча, якое вельмі гістарычна знакавае для нас. Вядома, паселішча з самага пачатку 16 стагоддзя на землях Вялікага княства Літоўска як маёмасць знакамітых радоў сапегаў і кішкаў. Пад Палонкай адбылася 2 пераможныя бітвы войск Вялікага княства Літоўска над татарамі. Першая бітва над татарамі 1506 годзе і над маскоўскімі войскамі 1660 годзе. Пасля 1831 года царскімі ўладамі быў знішчаны кляштар дамініканцаў у Палонцы. Царква святой Параксеевай Пятніцы пабудавана з дрэва 1881 годзе. Хочу сказаць пра бітву, якая адбылася ў 1660 годзе, пераможную бітву над маскоўскімі войскамі. Менавіта Палонская бітва пад Палонкай, так, была такім пераломнай такой бітвай, так, у часы менавіта крывавага патопу. Пасля гэтага пачалося імклівае, такое вельмі імклівае вызваленне нашых зямель ад суседзяў. І мы, рэшце рэшт, мы перамаглі і вызвалілі сваю краіну. Ось. Там стаіць 2 камяні, якія на іх занатована пра гэтыя падзеі, вельмі важныя гістарычныя падзеі. Новая мыш. Вядома, у межах Вялікага княства Літоўскага з пачатку 15 стагоддзя як маёмасць радоў Хаткевічаў. Потым тут гаспадарылі рады юндзіцкіх і масальскіх. З сярэдзіны 17 стагоддзя гэта мястэчка. На месцы уніяцкай святыні, якая была вядома з 1680 года, ў 1859 годзе будуецца Преабражэнская царква з дрэва. У стылі эклектыкі. У 1826 годзе пачынае дзейнічаць касцёл Пераймення Гасподняга. Варта паглядзець яго легендарнае ўнутранае ўбранства. Захаваліся будынкі карчмы і сінагогі. Што наконт убранства, так? Чаму легендарнае? Таму што, я так скажу сціпленька, што магчыма, гэтае ўбранства касцёла не яго роднае, так? Не для яго пабудаванае. Гэта ўбранства з кляштара, нясвіжскага кляштара, якое ўбранства, якое вывезена было менавіта служкамі гэтага манастыра, манашкамі, было вывезена ў бок Новай Мышы, рухаўся гэты абоз падчас аднаго з паўстанняў. Зараз не скажу, прабачце. Вось, яны ўцякалі ад маскоўскіх войскаў, і гэты абоз з гэтым убранствам храма менавіта пад Новай Мышу ўжо ўсё, ўжо далей можна было папасціся, так скажам, іх маглі захапіць, і яны ў гэтым храме захавалі гэта ўбранства, гэты алтар. І так здарылася, што ён не вярнуўся назад на радзіму, а застаўся ў гэтым храме, яго прыстасавалі проста. Вось, ён вельмі незвычайнай прыгажосці,
вельмі незвычайны. Таму вам абавязкова карысна будзе паглядзець на гэта ўсё, на свае ўласныя вочы ўбачыць. Старая мыш. Каралеўскае ўладанне Вялікага княства Літоўскае сярэдзіны 15 стагоддзя. Ад вялізнага драўлянага замка роду Хаткевіча засталіся толькі земляныя бастыёны. Замак быў знішчаны маскоўскімі войскамі падчас вайны 1654-67 гадоў. Ад былой сядзібы ў выдатным стане захаваліся будынкі бровара і спіртхасховішча. Можна яшчэ ўбачыць рэшткі старажытнага парку. Вось гэты і бровар і спіртхасховішча, ну я не ведаю, вось вельмі было бы выдатна, каб нехта яго выкупіў ці ўзяў, не ведаю, в аренду і аднавіў, і было бы здораўскі, таму што будынкі вельмі трывалыя і вельмі такія, ну нават можна сказаць, прыгожыя. Жалязніца, вось моя кропачка. Жалязніцы, як маём знакамітых радоў Сапег, Кезгайлаў, Хаткевічаў. У 40-е гады 19 стагоддзя ўласнасць роду Вольскіх. Ад сядзібы захаваліся пабудовы сыраварні 1838 года і, безумоўна, велічная цагляная родавая капліца пахавальня, якая яшчэ ў 20-е гады 20-го стагоддзя была дзеючай. Ёсць здымачкі гэтай святынькі, якая... Ну, гэта на маё асабістае зноў жа меркаванне, мой асабісты выраз, што гэта як беларускі Парфенон. Такі маленькі беларускі Парфенон. Вось, ён сёння ў руінах, гэтая капліца, гэты беларускі Парфенон у руінах. Архітэктурны помнік патрабуе тэрміновай кансервацыі. Канешне, вы бачыце на здымачках, у якім стане, і час прайшоў, ну, здаецца, невялікі, ну, чого невялікі, 100 гадоў, але ж все роўна штосьці захавалася, неблага было б яго аднавіць. Хаця б закансерваваць, і то было б добра. Люшнева. Магнацкаму роду Сапегаў належала гэта паселішча з сярэдзіны 16 стагоддзя, і само паселішча, і сядзіба, так. Затым тут гаспадарыць рады Странгушкаў і Валовічаў. Ад былой шляхецкай сядзібы, якая лічылася самай прыгожай у акрузе, нічога не засталося. Ну, ось бачыце, сядзіба на той час і па сведках пісьмовых нейкіх менавіта так і лічылася, і пазначана было, што гэта самая прыгожая ў акрузе сядзіба. Нічога не сталося. Пасля паўстання 1863-64 гадоў на месцы драўляна-уняцкага храма, які быў вядомы з сярэдзіны 16 стагоддзя, узвялі новую святаўспенскую царкву ў псеўдарускім стылі. Ну вось, бачыце, захаваўся хоць храм. Так. І апошняя кропачка нашага маршрута сёння, які называецца Новая мыш, гэта Саргавічы. Или, можа, Соргавічы. Зноў жа пытаннічка, як гэта правільна. Гэтыя землі вядомыя як уласнасць радоў халецкіх, юндзіцкіх з канца 18 стагоддзя. З канца 19 стагоддзя сядзіба выкуплена шляхецкім родам Велічкоўскіх, якія ў 1912 годзе будуюць адносна невялікі каменны сядзібны дом у стылі класіцызму. Ён значна перабудаваны з цягам часу, так? Захавалася шыкоўная брукаваная алея з вёскі, менавіта частка алеі і сама брукаванка. Вось цагляныя гаспадарчыя пабудовы і рэшткі сядзібнага парка. Мне што здзівіла, што вось гэтая і дарога каменная, і алейка, гэтая і сядзібны дом, і пабудовы, ну і рэшткі парка, яны, ну, на вялікай адлегласці ад паселішча, так, ад сёння існуючай вёсачкі, на вялікай адлегласці, і так нейкі час, мабыць, і забыліся пра яе наогул. Таму яна і захавалася ў такім стане. У такім стане захавалася. І бачыце, праз нейкі час, як адразу мне ў вёсцы сказалі тыя людзі, якія паказвалі, як праехаць да гэтай сядзібы, што ну, нейкі чалавек пагадзіўся гэта ўсё аднавіць, для сябе выкарыстоўваць. Ну вось, бачыце, і дзякуй Богу, што знайшоўся такі чалавек, здароўя яму і сродкаў і поспехаў, каб ўсё ў него атрымалася.
Усё, сябры, на сёння таксама ўсё. Мы паглядзелі маршрут цікавы, цікавыя архітэктурныя помнікі. Трэба рушыць у дарогу. Трэба глядзець, я не пабаюся слова такога. Трэба глядзець сваё, трэба сваё шанаваць, трэба яго любіць, ведаць. Нешта адкрываць новае, а гэта безумоўна у вас атрымаецца. Чаму? Таму што мне здаецца, кожны падарожнік як нейкі такі, знаеце, так скажу, сціплы навуковец, даследчык. Ён бачыць ва ўсім гэтым, можа ўбачыць дакладней, можа бачыць сваё, ці тое, што не бачыў папярэдні чалавек. І ён гэта ўбачыць і гэта занатуе, ці можа нейкі артыкул напіша. Гэта ўсё ў скарбонку наше ад нашай мінуўшчыны ў нашу будучыню для нашых нашчадкаў. Яны будуць удзячныя нам. Дзякую вам, добрай вам дарогі і беражы вас Бог. Маршруты даўніны з Уладзімірам Цвіркам.